Ага, не в эфире, да? Секундочку, ребятки. Ага, не в эфире, да? Секундочку, ребятки. Ага, не в эфире, да? Подключение идет. Сейчас мы подключимся. Четко подключимся, и потом уже будем, знаете, как говорят, ладно, уж наушники большие. Мы возьмем Бэкс, Рекс, Макс, Бэкс. Так, почему в окне игра? Непонятно ничего. Видео оконный, оконный без рамки. Давайте оконный без рамки сохраним. Хорошо, без рамки. Отлично, отлично. Все у нас хорошо и плавно. YouTube канал Б4 Кови Огурчини в эфире. Как это не в эфире, если в эфире? Так, так. Теперь мне нужен Telegram. Сейчас мы везде произведем. Приветствую. Здрасте, здрасте, здрасте. Сейчас мы везде произведем наши манипуляции с трансляциями и Подключение к YouTube каналу Б4 Кови Огурчи установлено. установлено. Видите, все есть, все есть. Так, 50 подписчиков. Так, бочковые огурцы. Бочковые огурки. Так, але ж будемо казати на білоруській мові чи ні? Сьогодні білоруськомовний день. Так, ну погнали, хлопці. Добре. САП. Сап, да не сап. Я сегодня сделал за 2 часа 1500 серы на 40 132 и 132 147. Ось як ти робиш. Добре. Гэта добра справа, але побачимо, скільки я зроблю. Что гэта за кропки? 40, 132. Гэтавое гэтае і 132, 147. Гэтай кропкі я не ведаю. Але можа на яе як-небудзь сходзім і побачым, то там є, чаго нема. Так, таким чином мы усё. Так, штиль у нас на дворе. Оп, оп. Лупцуем з рогатки. Подам тепер. Як справи? Добре. Добре, вот таки почали стрим. У тебя. Тепер будемо главати тих карпов за хвоста. Давайте тих карпов за хвоста. Всем добрый вечер. Вітаю вас на своем стриме. Сегодня у нас такий білоруськомовний день. Поэтому, хто не розуміє білоруської мови, починайте її розуміти. Але хто не хоче, завтра вже буде на російській мові наш стрим. Так, полетели. Полетели. Вот. Добываем другую рыбину. Ось все робимо. Тут праца буде. Тут праца буде нелегкой. Ось як. Бачите, ділбі. Опа. Сейчас через 5 минут тоже закинусь. Ось як. Давай, давай, 5 хвилиночек. І наперед. Дьобі, дьобі, побач. Тих, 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 тих. Ось як. Бачиш, ух ти. Тягнем. Тягнем, тягнем.
Ух, вибачайте, хлопці, я тут. Ти робиш? Що ти робиш, рибак? Это трошки отвлекся. Справи такі. Телефон, телефон. Так, добрий вечір. Хто мусить зайти к нам на стрім? Усім добрий вечір. Так, Как будет пошли на рыбалку? так і буде, пішли на рибалку. Альбо пойдем за рибою. Поїхали. Тільки через літеру Є. Будем мову вивчати з вами, так? Родную. Ті, для кого я не родна, хіба може вивчити, да буде користатися? Користатися, то есть пользоваться. Нужен так. Калі мовы не ведаеш, так ты ж не сапраўдны беларус. Беларус патрэбен ведаць свою родную мову. Калі ён яе не ведае, это ўжо не беларус. Так недасканальна. Хаця па-беларуску будзе недасканала. Але ж ведаць павінен. Здравствуйте. Добрый вечер. Накада. На карпа. Звонят с колоколы. Звоночки звонят так. Калі сапраўдна сказаць, так хочацца пайсці на двор прогуляцца. Хіба можа, што заўтра выходны? У тебя, хлопец, што заўтра выходны ці не? Вельми цудоўна. Працуй. Працуеш? Так было, пошли, пройшліся на той вуліцы. Ты бачыў, сёння маланка ўсекла у дрэва? Аж шчэпкі паляцелі ва ўсе стороны. Ва ўсе бакі. Крепко. Крепко. У меня есть видео с камеры. Аж тая камера трохи заглючила. Заўтра світа. Завтра свято, так. Але ж я і пытаў, што тебе можа выходны ці не. А, відэа бачу? Байт. У мяне есть відэо именно момант траплення маланкі ў дрэва.
Луння добре полетіла. Добре, що нікого не було побач. Тут галлё тое ляцела, так на метров 50, мне здаецца. Как игра называется? Игра зовется «Русская рыбалка 4». Вельми жудасна. Да, добре, што ахвяраў няма. Так, жудасна. Мне сябра шоў гэты момант у пад'ездзе і кажа, як улупіла, і весь пад'езд быў чырвоны. Просто чырвоны, і сцёклы аж дрыжылі. Понял? Я не зразумеў, што там адбылося, а потым паглядзеў у акно, а там шлунь ляціць зверху, як снег той. Я таксама пачуў. Як снег той шлунь ляціць, кажа, кара, ды лісце галлё. Во. Усекла так усекла. Во моц. У плечі як блісне. Угу. Моц так моц. А, ти ж бачив, що я скидував. Угу. Відео. Присів одразу. Те ступеньки, так. Говорить, каже, що з лестниці не покатився. На чем играешь? На компьютере. Компьютер. Это гульня только на компьютер. Карають. О, стягнем. Карають. На тим корвету, так. Як у школі на інформатиці. Сёння чацвер, беларускамоўны дзень у садках ды ў школах. Цяпер і раней было так. Дзяўбе Зіл лаука. лоўка і ёмка, так. Але побач, які... Ось. Я ж кажу табе, каб я на такую рыбалку трапіў, так і у мяне слёзы як... Слёзы каціліся по твары. Ды такія ёмкія, адзін у адзін. Тыя карпы. Ой, тая жара скончылася добра. Трохі дажджы ідуць. Дароў. 28 узровень. Віншуюць цябе. Малайчына. У ноль ксай прывітанне. А у нас сегодня с соседнего подъезда вчора тетку забрали на хуткой, и яе уже нема. Сегодня уже поховали. О, гэта жудасна. Я яе ведаў так трохи крыху. Ведаю сына яе. Ну, всяму свой час. Шкада, што так адбылося. Жара была, ой, і дрэнна стала.
кепська. Я якраз у шел в машину с детьми, и ее выносили на носилках, у худкую заносили. Ну, и она сидела, не лежала, сидела еще. Что ловишь? Карпов, не дай Боже никому. Десь колись прийде до нас такое. Ну, ганютые думки. Епілепсія і у хлопця, так само допамог. Допомог хлопцю. А, я бачу. Я бачу. Тебя не спознал там. Ты был? Че с чатом? Все добре з чатом. Я телефонував. Ти телефонував? Угу. Я бачу. У таку жару треба допомагати усім. Во, а ми квасочку маханем. Что за игра? Пякота. Гульня зоветься «Русская рыбалка 4». Так само допомагав, але не фіклали залком. Не викладі цалком, да? Ось як. Она есть на телефоне. Ні, нема. Всі питають на телефон тою гульню. Навошта яна вам на телефон? Сядьте до ноутбуку, да гуляйте. А какую посоветуешь на телефоне рыбалку? А ніякай не буду тобі раїть. Сєводовзе? Раптом знік. Не ведаю. Ніякої гульні не буду тобі раїти на телефон, бо не ведаю ніяких Новый других. фолловер. Алла Мадрид. І на телефоні не гуляю. Ні баяна, ні чуваць. Угу. Бачна. Не бачно, не чувати. Знік. Новую знов куляльку купив собі. Китаю зунейку. Не пам'ятаю, що там за те. Раптом Багата кнопкаў там. Ён цісне і не ведае, што ён цісне. Бо можа хіба што націскаў. Вось. Можа і сядзіць. Можешь сборку показать. Так, заходзь у тэлеграм-канал мой. Там усе мае зборкі ёсць. Там і пабачыш. Там таксама ідзе стрым. Можаш там стрым пабачыць. Я там усе актуальныя кропкі выкладваю. Калі хочаш, заходзь, будзеш у курсе. О, цягне, бач. Гоп. Не кажы, пакуль не пераскочыш. О, пабач, як цягне. Ага. Рыбіна добрая там.
Натискуванием связь. Натискуванням зв'язей. Ну, він казав, там некие всякие, Welcome. всілякие. О, полетіла рибина, те бачили? О. Новый фолловер. Акку. Дякую за підписку, дякую. Всім, хто з нами, привітання, добрий вечір. Заходьте. Гнядзюб. Гне тую воду добре. Я побачу, якое завтра буде надвор'я. І полячу, мабуть, трошки рибки подловлю. Новый монтаж у меня есть. Флет зоветься. Побачим. Новая наживка. Ось і побачим, як я напрацюю. Треба затестити, як кажуть. Ось, побач, які. Люстерка. Навальниці, дажджі. Навальниці дожди завтра, а може і не буде. Хто ведає. Ай. Ой, так. Ай. Що я роблю, бачите. Царю. Тягну. Я ну полетел в глубиню. Дурень той. Ходи сюди, ходи. Новый фолловер. Шеф. Дякую. Привет. Добрий вечір. Дякую за підписку. Ходи сюди. Люстеркове. Это люстеркове, бачили? Что размод? Вже його тягну. А він... Откуль бере він сили ти? Ну, вага велика у його. Під 20 кілограм, здається ж мені. Побачимо. Цудовно. Чудовно. О, тягне. Як звоночки вон дзвонять. А я з гэтым б'юся тут. Куди пішов? Привет. Добрий вечір. Загреб його. Так, за дюбу. Что за ката? Катушку побачу, телеграм-канал. Зайди і там побач. Там є всі мої зборки, які тепер у мене актуальні, так скажем. За О. XC так без голда. Важкі. Добрий. Добре, так. Ось тягнем. 3 кілограми. Так. Подарите кто-то ПЖ что-то. Братка, А колькі самі важкі? самый важкий сьогодні був 22 кілограми. Братка, хлопець хоче подарунок, подари Что за йому карта? м'ют на весь стрим, коли ласка. Янтарная. Зовется карта янтарная. Как игра называется? А за весь час? На весь час, так. Добрий буде подарунок. А как игра называется? Ён же ж казав, треба що-небудь йому. Ми йому і дали що-небудь, так? Так. Колькі вага? У того, що стягнув 17 кілограмів. Він важкий був. Я казав під 20, ну, але помолився на 3 кілограми. Як игра называется? Ігра зоветься «Русская рыбалка 4». Найлепшає.
Найлепшая была сёння на 22 кілаграми. Люстэркавы карп. Таксама. Гэта быў люстэркавы і той быў. Цягнулі добра яго. Кішкі нам парэзаў. А за весь час? А за весь час найлепшы. Ой, я У запамятаў, меня щось 30. побачыў. У цябе 30 быў? Ой, як. Спасибо. Дзякуй, нема за што. Ага, статыстыка. Вось. Самы важкі быў на 29 кілаграмаў. Во. На Мядвеж'ем возеры. Цягнулі таксама яго пэўны час. Амаль 30. Амаль 30, так. Ну, тут добра дзяўбе. Какая игра называется? Гульня завецца «Руская рыбалка 4». Я ж табе ўжо адказваў, не? Андрэй, ты ж казаў, што ў цябе 30? Той карп быў, а цяпер пытаеш, як ігра, гульня завецца. Ты што, звар'яцеў, хлопец? Ты ж, братка, выпішы яму лекі. Хаця б на гадзінку. Бо трэба хлопцу трошкі. Адпачыць. Загруздоў з'ехаў. З'ехаў. На гадзіначку трэба хлопцу адпачыць, бо ён што піша, то не ведае. Добры вечар, Ангел, добры вечар. Анёл. По-беларуску будзе. Так, ну што ж, мы Здорово, что за водоем. за 28 минутаў налавалі 39 рыбаў. Гэта добры вынік. І такія тыя рыбіны важкія ёсць, мелкія, але ўсе спраўна падыходзяць на продаж у краму. Гэта янтарка. Янтарнае. Вось, цяпер быў незачётны, але іх вельмі мала такіх. Небагатка. На что ловишь? Калі хочаш побачыць маю нажыўку, заходзь у тэлеграм-канал, там яна є. Там яе побачыш. Там у мяне нажыўка, прыкормка і кліпса тая. Всё є. Ось, які люстэркавы. На 5800. Добра? Смачны. Так. Калі яго кінуць на сковородку За да мукай. плуг, добра будзе. Добра будзе. Мукой. За вушы не адцягнеш. Віктор, дзякуй. Виктор поделился трансляцией. Дзякуй усім, хто дапамагае нам станавіцца лепей. Ідці наперад. Дзякуй. Новый фолловер. Бейб. І дзякуй за падтрымку, дзякуй за падпіску. Бэйб.
Хлопцы, дубасьте по своих девайсах, ставьте подобайки. Нам вельмі трэба багата падабаек, каб ідці наперад, становіцца лучшей да лучшей. Это Усі наша основа. розуміють мову? Не все разумеюць тую мову. Но сёння такі курс быў абраны мною, як ну, чацвер беларускамоўны дзень. У садках ды ў школах. Так і я традыцыі доўжу свае. Даже цікава ж, нейкія словы запамятаваў і вспомніць і паказаць на ёй. Мова наша добрая. Прыемна на ёй казаць. Патрыёт. Яшчэ які. Сёння у краме падышоў. Стаіць. Волков тут закрывают. Так, тут і є і трофейная рыбіна. Вельмі прыемна чуць. Так, вельмі прыемна. Сёння падышоў в этой новой краме, тая, што прастор. Ну, ты маеш рацыю, Дзейна. Так кажу на родной мове, а прадаўшыца на мяне такімі вачыма глядзіць, лыпае, быццам не разумее, што я кажу. Але ж дала ўсё, што хацеў. Агляд байту. Агляд так. Не спадабалася мне, скажу я, за тыя грошы, што там. Яно меней памер быццам бы у паўразы, як мне здаецца, меней памер за стары. І ўсё так, яно новае, так, прыгожае пакуль. Но яно Дзіцячая пляцоўка. няма дзіцячая тая пляцоўка, да, няма дзе разгуляцца тому дзіцяці. Чуеш, няма. Ён як у турме там сеткі і ўсё. Я пабачыў і болей туды наведвацца. Можа, калі і наведвацца будам, но думаю, Багата грошай хочуць. хочуць багата грошай, так. Думаю, што праз некалькі месяцаў гэта мінімум. Бо няма там што рабіць. Мне здаецца, што гэтая крама у пэўны час яна зачыніцца і ўсё. Бо там у магазине у самом прадуктовым Кошт які? там крэпкі кошт. Всё не таннае. Багата там ўсё стоіць. Ось. Нема там што купляць. Я хадзіў, глядзеў. Тая мінералка, якую я бяру, Нарзан, якая завецца так. Вось мы Что побачили. за игра? Призрак. Каспер я нейкі. Гульня завецца Руская рыбалка 4. Мінералку Нарзан я бяру, так. Яна каштуе ў кароне Танні рынак. 2,60. А ў гэтым 3,20 ці што такое. Яблык і другое таксама вялікі кошт. Адгэтуль нічога сёння не купіў там.
Думав, може, що куплю, не купив. Кулінарія, як у Євроопті там на Мінській, а ніякая. Быццам оттуле привезли. Усе мне мои сябры нахваливали, казали, во, такая кулінарія там і... Але не даспадобы мне тая крама. Ось. Людей нема. 3,5 чалавекі там ходять, і ўсё. І болей няма нікога. Але ў тым базільёну коўзаецца тых дзяцей багата. Ну, цяпер летні перапынак, школьныя канікулы, так відавочна, бабулі з дзядулямі сядзяць. Горошек каля билда отчинилый. Грошык каля білда адчынілі. Так. Гэтыя грошыкі, яны паступова... Я новый создал. Не разумею, пра што ты кажаш, хлопец. Гэтыя грошыкі, яны паступова выцесняць все вялікія, велізарныя. Але Замуж светафора. замест светафора. Разумеў. Я ў тым білдзе быў всяго 2 разы 3. Хіба. Бо там таксама добра грошай каштуе ўсё. Невыдатны там быў ценнік для мяне, нешта я там шукаў. І паехаў ты практык і ў 2 разы танней купіў за білд. Але ж, магчыма, у білдзе там будуць цэны. Что-то танней, что-то даражэй. Одно на другое. 10 килограмм. 58 рыбов за 38 хвилинов. Добра. Стрелим трохи. Ось. Ух, перапыночек, а не. Я уже думал трошечки отпочить. Але ж не, вот долбя. Долбя. Так, не бачите? О. Чи його треба. Ох. Іди сюди, рибина. А можеш, коли ласка, Можешь, скинуть пожалуйста, скинуть что-нибудь? что-нибудь? Хорошка, братка, ти тут ти? Не? Скинь нечто хлопцу. На твой погляд. Що він там хоче? Ужо. Ужо. Вось тобі, хлопець, ми тобі скинули. Ти ж казав що-небудь, ми тобі що-небудь і подарували. Робіть добро, певно, Новый фолловер. Нуля. сподобається. Добрі справи. Обов'язково треба робити. Ось ми і робимо. Звертайся. Так. Звертайся.
Обов'язково допоможу. Хай буде так. Хочеш щось? Хтось з кимсь десь щось. Во. Стеркові які. Тягнем. Так. Я сегодня открыл голосование. Лучше не закрыть. Так. Не пройдем мимо. Сьогодні голосування зробив. Казав хлопцям. Ну от кажіть на питання, на якій мові грають стрім. Хай буде. Вони кажуть на білоруській. Очень не закрым. Ось і понеслось. Да. Не пройдем мимо, не пройдем. Ось. Так, о. Бачимо. Ну, кльово. Добре, кльово. Добре. Тягнем. Вибінутих. Припарває трохи. Завтра буде трохи холодніше, чим сьогодні, так? Але ж припарває. Якби цим би і дощ буде ночі, ти що? Не розумію. Ну такого. Тяжковато. Панамка 883 отправил Россия. Дякую за рижу. Дякую. Ружу ми кохаємо. Дякую. В садочку, ружу поле. Ружу поле, белые ручки Коля. Так, 8 месяц пройшов. Летний. Трошки погрела нас Сонейка. 4 денечки. Попалила. Тепер все грають бути як завсёди. З дождями, да і вітрами, да ночними холодами. Во, лаваем и лаваем. И днем, и ночью. Вот тут рибінутих. Сон. Ассистентка Ксю. Как ты знала? Мама?
Як радистка Кет, так само асістентка Ксю. Прийшла до мене дочка. Поздоровкайся з... Здравствуйте. Ось, привітання вам каже. Да. Ответь. Тыц-тыц-тыц-тыц. Ось у риби Добрый перепинок. вечер. Добрий вечір, так. Добрий вечір, хлопці, дівчата. А я буду Добре, добре. Дочка відчинила двері і такий холодний зимний Уцекла. утекла так. Холодный такое зимовое поветра. Ух, залетело. Я ж дрыганул. Дрыганул. На что ловить? На што лавіць табе на гэтае пытанне адкажа мой тэлеграм-канал. Заходзіш у яго і бачыш тую кропку, дзе мы зараз знаходзімся, і ўсе справы звязаны з ёй. Нажыўка, прыкормка, кліпса тая. Всё будзеш бачыць у тэлеграм-канале. Заходзь, На прапаную воду. на воду. Так, прапаную табе зайсці і таксама там мае зборкі. Калі табе гэта цікава, можаш пабачыць мае зборачкі. Потым і кроўю зараблялі на іх. Ось. Скампилася. Кончылася да неву. 9 кілаграмаў. Выцягнулі. Перапыначак кропачка бярэ. На пару хвілінак і... Ну, ноч. Только 49-я хвіліначка у нас стрыму ідзе, а 78 рыбаў. Хвастоў, як кажуць, у нашым садку. Это вельмі прыемна. Добры результат. 1 гадзінка. Цёмна не бачыць. Угу. 1 гадзіначка сёння будзе ісці стрым наш. Цомно не бачить. І потым я. Хіба можа дзе праскачыць? Негдзе. Бо нешта кажется паветрам падышаць, да. Прогуляцца трошку. Завтра выходны такі. Свята. Свята. Ой, які. Важкі. Бах.
О, добрые такие рыбины тягнутся. О, добре. Сейчас зловим да пойдемо краму. Треба їсти. На кран. Нести рибину. Зараз я ще трошки. Годинник на 4 раницы. Годинник на 4 у тебе. Добре, понял. Та де понесли, скільки того стріма? 54 хвилинки, я думав, годинку. Годиночку. Олеж, вон на кожний сейчас по рибині і пошли. Треба відпачкатися. Так, треба відпочивати. Я так само. Ось, -1. -1. Гэтыя мовчкі стаять. Як назло, да? Як кажуть. Ну, карпа у нас. Ух, я. Одні карпи. Других рибов не мається. Тільки карпи.
О, а ті сюди. Рибина. Апошня вуда. 90 рибин. Ай хопить. 90 и доброе 90. Не будем тут уже голову дурить. Так. Разбираем. І пішли. Пішли до крами. Побачимо, скільки нам грошей підтягне та гульня. Так, бачимо карася. 90 годов дай. Карп люстерковий. Одна штука от вага 4 кілограми. Ось. Лоп його сюди. Ось. Карп от 20 кілограмів. Таких не маємо. Ось. 90 голов. Так. Тягнем. Уже 89. Того карпа у кафе отдали. Ресторан Хаены. Якутьево. Это его рыбный маркет. Местный грошик. Во, 587. Монета. Вот, добро. Теперь у нас аж 2700. 2700. Его можно компоновать. Такий вот квадроцикл. Полететь на им. У закат. Вы бачите прокат. Абонементы. Мы работаем кожный день. Працуем. Вось. Ну что ж, сябры мої дороженькі. Я сподіваюся, подобається вам стрім такий. Він не вельми довгий, але свойський. Ось. Дякую всім за те, що були. Ось, тут навіть вельми цудовно. Так. Цудовно, вельми навод. Дякую всім за те, що були зі мною. Дякую. Да, так. Добраніч. Добраніч, добраніч. Всім добраніч, усім до завтра, зустрінемося. Я так раю, що ну, раніцей. Навіть за все раніцей. Так, хоче за все. Ось. Все, сябри, до побачення. Спокійної ночі.